Дорогие глядачи, мы з вами з'яўляемся сведкамі трансляцыі, якая адбываецца з гарадскога пасёлка Івянец, дзе адбываюцца другая ўсебеларуская малітоўная сустрэча моладзі. Гэта падрыхтоўчы этап да сустрэчы моладзі ў Мадрыдзе. Сусветныя дні моладзі такого фармату, якая сёлета адбудзецца ў Іспаніі ў Мадрыдзе, адбываюцца па ініцыятыве папы рымскага. Сустрэча моладзі — гэта магчымасць моладзі з усяго свету сабрацца, каб разам разважаць пра Хрыста, каб разам пазнаёміцца, пасябраваць і паказаць, што моладзь, нягледзячы на тое, што яшчэ толькі пачынае сваю жыццёвую дарогу, патрабуе Хрыста, а таксама патрабуе аўтарытэта, якім з'яўляецца касцёл. З вамі дыякан Кірыл. Праз некалькі хвілін мы станем сведкамі таго, як моладзь зможа задаць пытанні свае, пытанні біскупу, пытанні таксама архімандрыту Сергею Гаіку, які з'яўляецца кіраўніком рымска-каталіцкага касцёла ў Беларусі. Галоўнай ж асобай на гэтай сустрэчы з'яўляецца арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі і апостальскі адміністратар Пінскай дыяцэзіі. Наша сустрэча будзе выглядаць наступным чынам, што на пачатку я прывітаю нашых шаноўных гасцей, гаспадароў. Пазней я са сваім мікрафонам спушчуся крыху ніжэй, тут да вас, каб той, хто будзе хацець задаць пытанне, пакуль ксёндз арцыбіск будзе адказваць на пытанне альбо отец архімандрыт, вы падыходзілі і мы рыхтаваліся ўжо, каб гэта было так у нас, бо у нас не шмат часу, паўгадзінкі, але гэта цэнны час, таму давайте яго выкарыстаем па максімуму. На пачатку нашай сустрэчы жадаю прывітаць нашых гасцей, нашага мітрапаліта, арцыбіскупа Тадэвуша Кандрусевіча. Дзякую, эксцэленцыя, што вы з намі з учарашняга дня. І таксама айца Сергея Гаіка, які з'яўляецца архімандрытам і які з'яўляецца галавою нашага грэка-каталіцкага касцёла тут на Беларусі. Вітаем вас. У часе перад тым, як мы пачалі рыхтавацца да гэтага нашага, хацеў сказаць, сусветнага, всебеларускага спаткання моладзі, была такая прапанова, каб таксама зрабіць магчымасць, каб людзі, якія праз інтэрнэт даведаюцца пра гэта і маглі задаць свае пытанні. Можа, той, хто не змог прыехаць, не зможа прыехаць, каб яны маглі задаць пытанне да біскупа, то такая магчымасць была. І прыйшло шмат пытанняў, розных пытанняў. Мы іх так сабралі ў групы і атрымалася такія 4 групы. І калі пазволіце, эксцэленцыя, я задаў бы першае пытанне. Спачатку моладзь? Калі ласка, эксцэленцыя, конечно, спачатку вы. Не допущаю. Похвален Иисус Христос. У программе написано, что споткание с бискупом и с архимандритом Гаиком. Я хочу сказать, что я. Сегодня такий день, ведаете, что переменение пана, напевно, многие мають набоженство, и бискуп Казимир, який був, так само поїхав на набоженство. Бискуп Блін целебрує чисті святую мшу, обіцяв на вечір доїхати. Бискуп Антоний Демянко поехал в Киев, уже доехал вчера вечером. С вами молился, але справа такая, что я сегодня повинен быть в Киеве, бо сегодня ингресс нового киевского бискупа, але повинен быть с вами и разделиться не могу на две части, для этого он поехал замест меня. Это еще раз
усе гэтыя падзеі яшчэ раз нагадваюць пра тое, што біскуп сапраўды складаецца не толькі з цела і душы, але яшчэ і з календара. А календар вельмі заняты. Я і сам, ведаеце, меў одну дыяцэзію, две вобласці, мінскую, магілёўскую, але папа мне яшчэ дабавіў яшчэ одну, пінскую. Это значыць Брэская вобласць і Гомельская вобласць. Ну і у мінулую пятніцу, у мінулую суботу выехаў з Мінска, ну то Брэст, потым Пінск, потым Гродно ўчора, сёння і Вянец, і заўтра толькі на вечар даеду до Мінска, а яшчэ па дарозе трэба будзе асвяціць крыж у Ждановічах. Ну, такое жыццё, што зрабіць. Многія, можа, хочуць быць біскупамі, але спачатку трэба паглядзець, што яны носяць гэты крыж не толькі тут, на грудзях, але больш всего на плячах. І трэба яшчэ добрыя ногі мець і добрае здароўе. Ну так ці інакш мы сабраліся тут на гэтую малітоўнае спатканне. Уже не ўпершыню яно адбываецца, і мне хацелася б таксама, каб была вот гэта вот сесія такіх пытанняў і адказаў біскупаў, бо, напэўна, з біскупам спаткацца не заўсёды можа лёгка, нехта баіцца падысці на бажэнствы, ну, можа там часамі за хрысціяне не впусціць у захрыстыю, дзе біскуп ёсць, кажа, што заняты і гэтак далей. По-рознаму бывае, таму сёння у вас акурат ёсць такая магчымасць задаць вашы пытанні не толькі да мяне, таксама да архімандрыта Гаека, а не толькі цяпер публічна, можа кожны падысці у любы час, калі вы толькі хочаце, калі змагу, то пастараюся адказаць на вашы пытанні. Можа трошкі пра гісторыю ўдзелу моладзі з Беларусі, з Расіі, Украіны, з былога Савецкага Саюза ў сусветных днях моладзі. Упершыню такое спатканне адбылося 20 гадоў таму у Чэнстахове, калі з былога Савецкага Саюза прыехала 65 000 чалавек. Гэта была, можа, самая вялікая група пілігрымаў, якія хацелі паслухаць папу, хацелі таксама спаткацца сваімі равеснікамі з іншых краінаў свету, і сапраўды гэта было вельмі знакавае такое спатканне. Гэта было адкрыццё іншага свету для нашай моладзі. Напэўна, тыя, якія былі у той час такімі, як вы, сёння ўжо, можа, вы з'яўляецеся іх дзецьмі, напэўна, многія вашыя бацькі, многія з іх былі на гэтым спатканні. І ад гэтага спаткання распачаліся іншыя спатканні. Потым быў Денвер, у Колорадо-Спрінгс, у Злучаных Штатах Амерыкі. Потым былі Філіпіны, Маніла, зусім іншы канец свету. Потым быў Париж, потым быў Рым у 2000 годзе юбілейным. Далей быў Монреаль, Канада. Потым быў ужо пасля Монреаля Кёльн, Нямецчына, і далей Сідней, Аўстралія, і цяпер Мадрид, Іспанія. Кожны край мае свае традыцыі, для гэтага паехаць туды, гэта таксама добра убачыць традыцыі людзей, якімі людзі жывуць, як яны моляцца, іх касцёл, іх святыя месцы, пазнаць лепей гісторыю, пазнаць таксама іншых людзей. І таксама кожны дзень моладзі мае сваю нейкую тэматыку, і гэтая тэматыка вядзе заўсёды да Езуса Хрыста, бо ён з'яўляецца тым пунктам аднясення, бо ён адзіны збаўца свету, і да яго мы павінны ісці, каб таксама ісці шляхам збаўлення. Напэўна, у розных краінах свету розная колькасць людзей. Найбольш, напэўна, было гэта ў Манілі, каля 3 мільёнаў людзей прыйшло, і нават арганізатары не спадзяваліся, што так многа будзе. Аднак усюду гэтыя дні моладзі маюць сваё вялікае значэнне і для краіны, дзе такія дні моладзі адбываюцца, і таксама для тых, якія туды прыбылі. Ведаем, што 26-й сусветны дзень моладзі, ён адносіцца да веры, яго праблематыка вера. Ведаем таксама тое, што вера сёння знаходзіцца ў вялікім крызісе ў сучасным свеце секулярызаваным, калі сучасны чалавек больш давярае самому сабе, развіццю навукі, тэхналогіі, або дзесьці застаецца на перыферыі яго жыцця. Але ведаем, да чаго гэта можа прывесці, бо
так само як у прыроде не может быть пустки, не может быть пустоты, нечто повинно ее заполнить. Так само и у речах духовных, у житті духовным не может быть так само пустоты. Нехта повинен ее заполнить, а этим нехта мы ведаем найбольш у наш час з'являються секулярные речи. Тому сегодняшнее это споткание повинно нас приготовить до споткання святым Отцом, как мы могли послухать его и зробити свої некие висновы, как могли так само зробити рахунок сумлення относно нашого життя, как это життя могло трансформоваться у життя сапраўды моцной верой, укорененной у Христе, как мы свою будучыню будовали менавіта на Христе и на Божьем законе. Это такий уступ, может, до нашего споткання, а теперь отец Юрий уже імкнувся задавати питання, до этого не ведаю, уже як він ведає. Дякую, Екселенція, пробачте, бо я так сказав, що мало часу, я хотів, щоб чим більше питання було стадено. Дякую велике за уступне слово. Прошу, коль ласка, молодь, хто жадає задати питання, подходим, поднимаем руку и подходим тут ближе до меня. Я буду передавать вам микрофон, и мы будем размовлять весь диалог с нашим пастором. Коль ласка. Питання можна задавати не тільки до мене, але так само до архімандрита Гая, як кажеться, коли може хтось хоче його спитати, я думаю, що він так само відкаже. Безумовно. Коль ласка. Я, може, так казав про інтернет, шмат питанняў было, мы так выбрали такие, зрабілі групы. І першая такая група, і першае пытанне, Экселенцыя. Калі нарэшце ў Мінску з'явіцца магчымасць наведваць трыдэнцкую мессу? А ты добра прачытаў гэтае пытанне? Так, як было прыслана, так і прачытаў. Наведаць менавіта. Наведаць. Ну, ведаеце, я нават не вельмі добра разумею, каб наведвалі лацінскую імшу. Святая імша, Евхаристия, это самая важная молитва, это шчыт літургічнай дзейнасці, таму наведваць, можна канцэрт наведваць, можна нейкі магазин наведаць, стадыён наведаць, і гэтак далей. Хацелася бы, каб мы не наведвалі, а каб прымалі удзел у святой імшы, і аб гэтым вельмі добра нагадвае Другі Ватыканскі собор, які кажа, каб вернікі павінны прымаць актыўны ўдзел, і таму былі ўведзеныя і нацыянальныя мовы, народныя мовы, каб людзі добра разумелі і маглі таксама адказваць на ўсе заклікі святара. Ну, аднак мы добра ведаем, што ёсць групы людзей, асабліва на Захадзе, асабліва ў Злучаных Штатах Амерыкі, в іншых краінах таксама, ну, якім падабаецца больш лацінская мова, якім падабаецца больш так званая трыдэнцкая імша. І святы Отец Бенедикт XVI, працягваючы далей лінію папы, благословенного папы Яна Павла II, пайшоў на тое, каб дазволіць гэтую святую імшу, каб тыя вернікі, якія хацелі бы прымаць удзел у гэтай святой імшы, маглі бы гэта ўчыніць. Ну, напэўна, гэтае пытанне можа з'яўляецца актуальнае, бо яно ёсць. Толькі праўда скажу такую, што калі я вярнуўся з Масквы, ўжо амаль 4 гады прайшло, яшчэ не поўныя, толькі адзін чалавек да гэтага часу да мяне звярнуўся. І гэта быў чалавек, які прыслаў сваё пісьмо, беларус, які жыве ў Вільні, ў Літве. Але яму хацелася, каб у Мінску была такая святая імша. Это такая правда. Другі чалавек, які да мне звярнуўся, гэта быў чалавек у Магілёве. На самай справе я не супраць зусім, бо гэта рашэнне папы. Толькі гэтае рашэнне папы, яно потым было рэгламентавана. Ёсць рэгуламін, выдадзены парадак кангрэгацыі дактрыны веры, якім чынам цэлебраваць гэтую святую імшу. Найперш трэба мець добра прыгатаванага святара. Святар таксама павінен мець лацінскую мову. Далей, павінна быць таксама група людзей. Якая гэта група людзей? Акрэслівае мясцовы біскуп. Цяпер група людзей, павінна быць нейкая група людзей. Не адзін чалавек, не два, група
Ну і латинське прислов'я каже «tres faciunt collegium», три вже гэта колегія. Ну, але, напевно, повинна бути нейкая група. Так, размаўляючы з іншымі біскупамі, ну, кажуць, што каля 30 чалавек, так, плюс-мінус, каб было. І таксама павінны быць міністранты, якія павінны добра таксама ведаць парадак гэтай святой імшы. Яны павінны адказваць на лацінскай мове на ўсе заклікі, якія чыніць святар. Гэтыя варункі будуць выкананыя, ну тады трэба шукаць святара, які бы згадзіўся бы і мог цэлебраваць гэту святую імшу. Іншая справа яшчэ, у гэтай інструкцыі ватыканскай сказана, што гэтая святая імша не можа замяніць, ну, скажем, парадак святых імшаў, якія ёсць. А мы ведаем, напрыклад, чырвоны касцёл у Мінску, то я там не ведаю, 14-15 імшаў кожны дзень. У катедры таксама немало імшаў. І знайсці будзе месца не так лёгка. Трэба ўсё браць пад усе гэтыя варункаванні, якія існуюць у нас. У прынцыпе, я не супраць гэтага, але трэба выканаць гэтыя варункі, каб не толькі было для таго, што, ну, аднаму-двум чалавекам захацелася так і гэтак далей. Гэта таксама малітва, гэта гісторыя. І, напэўна, можа добра, што святы Айцец гэта ўвёў, аднак для выканання гэтага, для рэалізацыі рашэння святога Айца трэба выканаць тыя варункі, аб якіх я нагадаў. Гэта не мае варункі, не я іх прыдумаў. Гэта Конгрегацыя дактрыны веры апублікавала дакумент адносна цэлебрацыі святой імшы, так званай трыдэнцкай святой імшы. Дзякую. Дзякую вялікі. Калі ласка, бажаная моладзь. Хто па латыні хоча гаварыць, хто будзе на лацінскай мове. Калі ласка, прадставьтеся і можна задаваць пытанне. Меня зовут Лера, я из катедры из Минска. Я хотела спросить насчет того, когда появится новый бискуп, потому что вот сейчас, к сожалению, умер наш кардинал, и вот, ну, как бы вы один, а костелов все больше, и как бы не трудно ли вам, когда появится новый бискуп, потому что каждый год, ну, ксензы новые появляются, сестры, а бискупов очень давно не было. Дякую за питання, бо так як у світі так ведається, коли так в Італії, в Польщі, як помирає біскуп, ну ці на пенсію йде, то говорять потім, що вже одразу з'являється літання кандидатів у біскупи. І починають молитися. Напевно, у нас так само може літання вклад, я не ведаю, я ще не бачив. Ну, ведаеце, біскупаў я не прызначаю, біскуп прызначае святы Айцец. Трэба маліцца, каб былі, бо сапраўды нават і мне сёння нелёгка было, яшчэ цяпер таксама выконваць гэтыя абавязкі, якія на мае плечы ўзлажыў папа Бенедыкт XVI, будзе яшчэ цяжэй. Ну, але добро касцёла есть добро касцёла, і трэба іх выконваць. Трэба маліцца, каб былі біскупы, каб былі, нам выдаецца, каб яшчэ былі новыя дыяцэзы таксама, яны патрэбныя. Але добра, што такое пытанне ёсць. Я памятаю, калі быў сусветны дзень моладзі 20 гадоў таму ў Чэнстахове, а я тады вёў катэхез, не ведаю чаму, але мне так сказалі, на расійскай мове, на беларускай мове, на польскай мове, потым яшчэ на літоўскай мове, бо біскупаў не было на літоўскай мове. В канцы канцоў мне далі машыну, якая меня возила 3 дні з одного месца ў другое. І пытанні пасля катэхезы ёсць заўсёды пытанні. І вельмі много было пытанняў, а што гэта такое? Гэта што такое? А як гэта атрымаць? А дзе навучыцца на біскупа? Якая школа, який інститут, якая академія шыкуе біскупа? Гэта такія пытанні былі. Сёння ўжо такіх пытанняў не задаюць. Сёння ўжо видите пытанні, калі будуць. Дзякую за гэтае пытанне, але маліцеся, каб былі біскупы, і было б вельмі добра. Дзякую. Дзякую вялікі за пытанне, за адказ. Ну, можа таксама, ну не ведаеце, у нас, я ў Літве вучыўся, тады былі толькі 2 біскупы, якія офіційна дзейнічалі, і 2 біскупы былі інтэрнаваныя. Ну і кожны год старэйшы біскуп ездзіў у Ватыкан 2 разы, 3 разы, і ўсе чакалі біскупа. Калі будзе біскуп, калі будзе біскуп. Ну, але семінарысты, як семінарысты, там придумваюць розныя рэчы. Ну і кажуць, нема кандидата. А чаму кандидата нема? Бо кандидат павінен быць
но не вельми вучоны, не вельми святы, не вельми здоровы. Ну чому? Бо як будзе вельми вучоны, то не зразумее святароў, якія слаба так вучыліся. А як будзе вельми святы, моцна святы, ну то не зразумее святароў, ну святары таксама людзі. А як будзе вельми здоровы, то вельми доўга будзе сядзець на троне. І нема кандидата. Але це така шутка семінаристська була. Дякую. У мене питання, екселенція. Коли ви поїдете у Ватикан? Я коли поїду? Там ви запитаєтеся. Я коли поїду? Не, ну, у листопаде месяце там будут 2 конференции в Риме, в Ватикане, то я буду в листопаде месяце. Мы едем, ведаете, часами нас покличут, скажут, хутко ехать, смотрите, телефон, и завтра треба ехать, але поки що ще не було такого телефону. Хоч на 2 конференції повинен ехать у листопаді. Дякую. Наступне питання, будь ласка, представляйтеся. Меня зовут Алексей, я минчанин, зараз хожу в парафию святого Яна Евангелиста Мусена на Кольбе, ранее был Яна Хреститель у Серафранки, знаная парафия. У меня такое питание. Як довго нам, білоруським мирникам, чекати білоруських абревіарій? Як довго нам чекати білоруської Біблії, да? Ну, у меня такое мое властное меркование, например, уже Евангелие можно было выпустить, потому что лекционарий уже есть, да? А так приходится користатися сьомухой, еще нечим там таким страшным, да? То есть, вот, читать страшно, было бы вельми зручно, ну, і шмат вірників, я веду, чекають гэтага, да? Бо, наприклад, я зараз, ну, ми з жонкою молимося на польському абревіарі, да? Ну так, розуміємо, але все ж таки народній мові простій. Як довго чекати? Дякую. Питання, які задаються не перший раз, і, напевно, не останній раз будуть задаватися. Ну, це життя. Хочу вас обрадовать. Сьогодні отримав звістку, що айцы капуцины взялися, они до меня ходили много разов, мы размовляли, за друк бревиария. Не так, що хутка. Не так, що хутка. 2 томи бревиария вже приготовані. 2 томи перекладені. Не так легко зробити переклад, ведаємо. 2 томи є. Тепер будемо працювати над наступними 2 томами. Ця праця легчейша буде, бо сам псалми ті самі достаються. І тепер будемо вести перемови з капуцинами, які беруться за цю працю, підписати з ними умову, договор і так далі. Коли все пойде добре, вельми добре, то наприкінці наступного року може перший том вийти. Дякую, Кайсан Капуцин. Але хочу сказати ще, що, ну, я як приїхав сюди, вельми велика практика в Росії. Я в Росії працював 16 років. За цей час ми видали більше за 500 титулів різних книг, релігійних книг. Катехизис мы выдавали, я не ведаю, 4-5 разів. І він розходився як вода. На жаль, що я бачу тут. Я не ведаю, где подеть документы другого Ватиканского собору. У меня курия вельми великая, и они все лежат там. Так само видадений компендіум катехизиса католицького костела на белорусской мове, так само лежить. Видадені так само подручники для дітей і для катехізаторів, катехетів, і вони так само лежать. Ну, імшал, це добре, відомо, святарем користаються. Так само видадені сакраменти, хрест, конфірмація, намащення хворих і суженства, ці сакраменти видані. Сьогодні вже йде приготування книги поховання. Літургічні книги видаються. Ну, літургічні книги, вони йдуть по парафіях, це одна справа, але думаю, що кожен свідомий християнин, католик, повинен так само мати і документи другого Ватиканського собору. Вони сьогодні є. Ніхто не скаже, що їх немає, не видадені. Це задаючи таке питання. Дякую за це питання, але так трохи треба зробити наших людей more sensible у этой справе, как они отчували потребу не только, что выдадено, не только, что бискуп сказал, что есть, не только, что католик пайн надруковал, что выдадено, а все лежит на складе. Гэтым треба брать, користаться и так далее. Может, так само некоторые купляются, только стоит.
Што адносна Бібліі, так кажучы нармальна, каталіцкі касцёл у Беларусі сёння не можа яшчэ выдаць Бібліі. У нас няма яшчэ сілаў. Тое, што мы выдалі лекцыянарі, гэта ўсё эксперыментальны. Таксама і брэвіярый эксперыментальны будзе. Ён не будзе зацверджаны праз Ватыкан. Гэта будзе эксперыментальны. Бо, каб быў зацверджаны, нам трэба мець Біблію зацверджаную, а мы яе не маем. Таксама наступнае пытанне з брэвіярыем стаяла пытанне, ці выдаваць гэты чатырохтомнік, ці выдаць толькі для свецкіх спачатку. Розныя меркаванні былі. Справа ў тым, што зрабіць добры пераклад, то не значыцца, што гэтым перакладам лёгка карыстацца. Бо сёння мы спявалі. Ну, напэўна, спецыялісты з майстэрні павінны сказаць, што спявалася, што не спявалася. Я слуху не маю, там мне там, это, скажем так, але людзі, якія ведаюць спецыялісты, яны павінны адказаць. Я ведаю, як робяць у іншых краінах. Выдаюць эксперыментальны і даюць па манаскіх супольнасцях, якія кожны дзень спяваюць. І потым яны кажуць, ну, біскупы, глядзіце, гэта не спяваецца. А мы вось выдамо, і потым наступным разам выдаць, будзе таксама цяжка. Ну, але многія просяць, і добра, што знайшліся капуцыны, якія хочуць выдаць, і таму будзем выдаваць. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне, калі ласка. Вітаю, экселенцыя. У мяне вось такое пытанне. Зараз у стране, ну, і гэта ўсім вядома, такое вельмі цяжкае эканамічнае становішча. Якая рэакцыя касцёла? Я думаю, што моя заява была. Возьмите інтэрнэт, і трэба вярнуцца туды і знайсці на інтэрнэце. Бо заява касцёла беларускага такая самая, як заява касцёла сусветнага. Яна базуецца на сацыяльным навучанні касцёла. А, дарэчы, кажучы пра кнігі на беларускай мове, ужо незадоўга, зусім незадоўга будзе выдадзены таксама кампендыум сацыяльнага навучання касцёла. Ён затверджаны, пераклад зацверджаны Ватыканам, і як падарак для нас яго друкуе радомская дыяцэзія ў Польшчы, і ўжо прывезлі макет гэтага выдання, і таму ён вельмі хутка будзе выдадзены. Сітуацыя, напэўна, нелёгкая, цяжкая, але мы ведаем, што ўвесь сусветны крызіс, эканамічны крызіс, гэта вядома, што не захаванне Божага права, не захаванне этычнага права ў эканоміцы. Мы в гэтым годзе адзначалі 25-годдзе Чарнобыльскай катастрофы і ведаем, што скуткі гэтай катастрофы яшчэ да сённяшняга дня бачныя. Але ведаем, што в гэтым годзе таксама выдарылася іншая катастрофа ядзерная у Японіі, Фукусіма. Ну, напэўна, гэта было выклікана землятрусам і цунамі, супраць чаго чалавек бяссільна нічога не можа зрабіць. Аднак, трэба таксама паглядзець праўдзе вочы, што гэта японская электрастанцыя, напэўна, японская тэхніка вельмі добрая, але яна ўжо старая. І яе трэба было паводле плану закрыць у лютым месяцы гэтага года. А выдарылася ўсё ў сакавіку. А паглядзелі, працуе добра, ну давай перакладзем яшчэ тэрмін працы, прадоўжым на 10 гадоў, прадоўжылі результат. А каб рабілі так, як бо паводле плану было, каб думалі пра людзей, а не пра даходы, бо вядома, што энергія атамная вельмі танная, і прадоўжылі выкарыстанне, тэрмін выкарыстання, і маем тое, што сёння маем. Дзякую. Дзякую вялікі. Наступнае пытанне, калі ласка. Можно задать вопрос отцу Гайку насчет того, что когда подобные встречи, как сейчас в Венце или в Буславе, греко-католики будут организовывать? В Беларуси. Отец Сергей, калі ласка. Дякую за питання. Я вельми радий этому питанню и вельми радий, что мы тут, как католики, можем быть разом у гостине у митрополита Tadeuša u ramkach ogólnobiałoruskiej zustreczy. To nie pierwsza nasza prysutność, to my byli i na pierwszej zustreczy, i na sztogadowych zustreczach. I zwyczajnie udzielniczałem u tych programach, jakie katolicki kościół robi w różnych eparchiach. My przysutniczałem u Budzławie, u Wiciebsku znaczy u Brasławie.
I nie zbieramy się robić czegoś oddzielnego dla wszystkich, ale zapraszałem na też nasze maleńkie programy, pro jakie była mowa siądia, tak samo u roliku, na tym dysku. Mianowicie mają każdy rok pielgrzymku z Wiciewska u Połock, to jest początek lipienia miesiąca, zwyczajnie gdzieś paśla 9. Конечно, początek lipienia to tak samo pielgrzymka u Bucław, tam mówię ciężka, mieć od razu wielmi szmat narodu, ale my nie zbieramy się robić czegoś alternatywnego, tylko komplementarna, znaczy ukluczamy się u programu jako ogólna kościoł, my jak czaska pałsiudnego kościoła tu w Białorusi, z radością ukluczamy się u te programy, jakie użyjość, a mają niektóre swoje, tak сказать, maleńkie programy, jak chociażby pielgrzymka Wiciewsk-Połock, jak czasem jeszcze regionalne świadkowanie, tak samo u Słoninie czy Albercinie. To już zwyczajność informacji tak samo na Katolik Baj. Dziękuję. Dziękuję wielkie. Dziękuję Czynajeku. No my zapraszamy wszystkich. Grecko-katolicki kościół to tak samo. Это католический костел, и мы открытые, и молятся в наших костелах. Запрошаем сегодня так само и представление было, и серед нас так само есть греко-католики. Я тут не бачу никакой проблемы. Дякую. Наступне питання, будь ласка. Я Андрей з Ліда, у меня такое питання. Я чув, що на Білорусі мало є святорових екзорцистів. Чи є така можливість і потреба, як їх було більше? Так, наприклад, у кожному приході. Ну, питання вельми важне. Сьогодні людей, які відчувають потребу у допомозі, все більше і більше становиться. Однак не треба думати, що екзорциста десь так возьмуть некие курсы, пошел и после этих курсов стал экзорцистом. Когда мы поглядим на наших святоров, я так кажу на Заходе часами, что проблема католических костелов это молодые святари, в Беларуси это молодые святари, ну як это, у нас такие вообще старые, здесь там на Заходе, а у вас молодые. Это, з одного боку это вельми добре, з другого боку нема этого досвіду, і тому просто так вельми хутко когось призначить экзорцистом вельми тяжко. Это повинен быть вельми духовный человек с великим досвідом. Мы об этом думаем, але поки что еще такая ситуация. Ситуация, когда мы возьмем навіть просто святоров. Такое самое питание можно было 20 годов тому задать. Когда у нас будет больше святоров, в Беларуси было только 50 святоров. Сегодня есть 450, 460, 450. Из которых уже около 300 это уже miejscowie Białorusi. No przyjdzie czas, ale to wельми delikatna sprawa. Ja pamiętam w Rosji, gdzie nie było никаких обмежований z boku władzy, jak przyjeżdżali świętari z zamierzy, mogło być mnogo, my tak samo nie mieli. My szukali, tam było mnogo świętarów, i uczonych, i profesorów, i oświetów z 23 krain świata. U nas był, u mosковskiej diecezji był egzorcyst, jaki przyjeżdżał z Finlandii. On dobrze wiedział rosyjską mowę, czas od czasu przyjeżdżał z Finlandii i my wtedy kazali, że to bardzo delikatna sprawa. I prosto tak, jak кажą na rosyjskiej mowie, rozczerkiem piera nie wyraszyć. Dziękuję. Дякую велике. І, Екселенція, останнє питання хотів би задати, яке ще нам дійшло по інтернету. А що, вже кінець уже, так? Я ж гадав, що мало часу у нас. Ні, мало часу, видиш, молодь хоче задавати питання, задає. Ти ласка задаєш обмежовуєш, ну як так може бути? Ну, о, видиш, обмежовує, видиш. Ну, такого конференція, видиш, призначено, обмежовує, видиш. Сердечно вітаю архиепископа. У меня такой вопрос. Как заставить или помочь местному священнику возобновить работу с молодежью, ну, с детьми маленькими? Ну, заставить. Заставить. Как заставить? Насильно мил не будешь. Напевно, питання пастирства молоді нелегке питання, але питання, яке з'являється, може, одним з самих головних у нашому костюлі. Для цього і проводиться це споткання. Так само інше споткання, ви добре ведаєте, що у Мінській катедрі є так само ночне чування і в Адвенті, і у Великому пості,
Для гэтага мы ўсё гэта чынім. Напэўна, як не кожны можа добра спяваць, як не кожны можа добра быць лекарам, не кожны можа быць святаром, не кожны можа быць інжынерам, таксама і не кожны святар можа мець такую харызму, каб працаваць з моладдзю, з дзецьмі. Хоць кожны з іх павінен гэта чыніць. І калі гэта ў маёй дыяцэзі, то я вас прашу, скажыце мне. І дзякую. Или хотя бы мне, экселленция. Паколькі митрополит дазваляе нам нарушыць рэгламент, калі ласка, задаём пытанне далей. Не, рэгламент рэгламентам. Так само, як вайна вайной, але обед по распісанню. Тому я хотел задать апошняе пытанне, экселленция. З інтэрнету такое. Сапраўды мне показалася важнае і актуальнае пытанне на сённяшні дзень. Ці можа хрысціянін прымаць гемапатычныя лекі? Што рабіць, калі такія лекі прапісаны доктарам, а замены няма? Ведаеце, я не лекар і не спецыяліст у гэтых справах. Хоць калі еду по вуліцы, то читаю такія шыльды, написано, што тут гомеопатычная аптека. І, напэўна, людзі карыстаюцца. Каталіцкі касцёл да сённяшняга дня афіцыйна не забараніў, але афіцыйна таксама не выказаўся у падтрымку. Гэта не праводзіў такіх даследаванняў і не праводзіў. Гэта не сфера дзейнасці каталіцкага касцёла. Хоць уже даволі даўно кардынал Поль Пупар, які быў у свой час старшынёй папскай рады па справах культуры, зрабіў такую заяву, якой кажа, што папулярызацыя гэтых лекаў і самого працэсу гомеапатыі, яна можа спрыяць таксама распаўсюджванню гэтага руху New Age, які сёння, ведаем, што не мае канкрэтнай нейкай рэлігійнай філасофіі, канкрэтна рэлігійнага напрамку, ўсё у адну кучу розныя рэлігійныя напрамкі. Для гэтага можа калісьці у будучым касцёл і зойме нейкую пазіцыю, але на сённяшні дзень няма забарону, але таксама і няма заахвочвання. Дзякую. Ну што, няма пытанняў? Напэўна, ёсць. Няма пытанняў. Раз. Ёсць. Энергия закончилась. Калі ласка, пытанне яшчэ ёсць? Экселленция, позвольте некалькі аб'яў. Сачакай, у нас на... Я закончыў перед семінарыяй, закончыў Ленинградскі політэхнічны, вядома, школа такая немалая, ну і у канцы лекцыі заўсёды прафесор пытаўся, ці ёсць пытанні. По-рознаму бывала, але найчасцей не было пытанняў. Ён тады казаў, вопросов не бывает в двух случаях. Или все совсем понятно, или ничего не понятно. Спасибо, дякую. Дякую, экселленция. Дякую, отец Сергей, за то, что знайшлі час, каб быць разом з нами. Некалькі аб'яў. Обед зараз адбудзецца адразу пасля сустрэчы. А 15-й... Отключается батарейка. О 15-й гадзіне сустракаемся тут на пляцы на вяночак да Божай міласэрнасці. А другой гадзіне усіх семінарыстаў, усіх наших семінарый Гродненскай, Пінскай просім сабрацца тут пры алтары. А моладзь о 13-й гадзіне сустракаемся на вяночак да Божай міласэрнасці, пасля якога адразу о 15-й. О 15-й вяночак да Божай міласэрнасці, а адразу пасля вяночка да Божай міласэрнасці адбудзецца трэцяя канферэнцыя «Моцныя ў веры». На гэту тэму з намі будзе разважаць ксёндз Вячеслав Барок. Экселленция, просім благословіць стол. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, benedict Domine nosso hec tua dona, qued et olia architate sumpturis sumus per Christum Dominum nostrum.
nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. І мше триденської поки що ще нема, але молитва була на латинській мові. Дякую. Смачно їсти.